Ну што ж, вітаем вас, аматары футболу, на гульні з КДБ-7. Сёння сустракаюцца каманды Олд Ляпіс і чэмпіёны КДБ-6, дзеючыя чэмпіёны нашых спаборніцтваў, каманда Землякі. Гэта без усякіх сумненняў матч дня, таму што Землякі вельмі моцная каманда, яны чэмпіёны. Але і Олд Ляпіс таксама паказвае вельмі ўпэўненую гульню. Яны яшчэ ні аднаго разу не спачулі, ні аднаго разу яшчэ яны не спачулі горкі смак паразы. Таму паглядзім, павінна быць вельмі цікава, напружанне так і летае ў воздухе. Паглядзім, вельмі цікава падазіраць будзе за гэтай гульнёй. І вось разводзяць землякі. Перадача. Лік у гэтай сустрэчы мы бачым, у Олд Ляпіса гуляе Артём Шэўчык. Вельмі моцны гулец. І зараз памыліўся крыху Артём. І дазволіў праз гэту памылку землякам нанесці стрэл па брамах. А зараз як не забіў Артём Шэўчык. Як ён мог не патрапіць у вароты з метру, літаральна. Вышэй, значна вышэй, па столі пробил Артём. Да нават там... Олд Ляпіс сёння гуляе без свайго асноўнага брамніка. Які брамнік Владзімір Вішняк, які ў мінулым годзе стаў лепшым на турніры. Яго прызналі заўзятары, гульцы, што ён быў лепшым брамнікам турніру. Ён тады выступаў за каманду, калі я забыўся назву каманды, але амаль у такім жа складзе яны выступалі. Траянскі конь, прабачце, вы зараз я ўспомніў. Ён паказваў вельмі добрую гульню, але што пра яго казаць, сёння яго няма на пляцоўцы. І зноўку Олд Ляпіс губляе вельмі добрую магчымасць адкрыць лік у гэтай сустрэчы. І зноў Алексей Мажэйка добра перахапіў мяч, але не здолеў нанесці трапны стрэл па варотах саперніка. І нешта чэмпіёны не паказваюць чэмпіёнскую гульню пакуль што на дадзены момант. Олд Ляпіс дзейнічае значна ўпэўненей, чым яны. Ці гэта проста сказваецца нервовасць першых хвілін. Яшчэ адзін добры стрэл, каб патрапіў у вароты, мог бы быць гол, таму што з-пад абаронцы нанасіў свой удар Алексей Мажэйка. Яшчэ адна добрая магчымасць, памылка была, і гэта штрафны. Безумоўна, гэта штрафны. Алексей Мажэйка парушыў правілы на суперніку. Зараз у землякоў ёсць магчымасць скарыстацца стандартам. Таму што лік пакуль што не адчынены, але тое, што адбываецца на поле, не думаю, што яно задавальняе каманду чэмпіёнаў КДБ-6. Бо пакуль што, на мой суб'ектыўны погляд, каманда Олд Ляпіс дзейнічае больш упэўнена, чым землякі. І гол! Вы бачылі, які гол забіваюць землякі. Вось так. Здаецца, Ляпіс дзейнічаў больш добра. А адразу з кутавога гулец землякоў прабіў, патрапіў у брамніка Ляпіса. І ад яго мяч так недарэчна заляцеў у вароты. Ніхто гэтага не чакаў, але землякі наперадзе 1-0. Тым цікавей будзе глядзець далей. Можа, гэты гол дадасць упэўненасці чэмпіёнам. І зараз мы убачым сапраўдную рубку на поле. Бо мы ведаем, землякі вельмі добрая каманда, вельмі тэхнічная, але добры момант. І так недакладна сёння прабіваюць па варотах гульцы Олд Ляпіса. Заўсёды міма. З добрых момантаў, з добрых магчымасцяў адкрыць лік сваім галам у гэтым матчы. А землякі так і не было той магчымасці, але яны забілі. Вось што значыць чэмпіёны.
добра кантралююць мяч каманды, перапасоўваюцца. Ёсць таксама і памылкі, але ўсё роўна назіраць за дзеяннямі што адных, што другіх вельмі цікава, вельмі прыгожа яны дзейнічаюць. І зараз добры стрэл, недакладны, але добры, каб патрапіў мяч у вароты. Лік бы быў 2-0. І вось, землякі пакрыху перахопліваюць ініцыятыву і пачынаюць дзейнічаць так нараўне з Ляпісам. Пачынаецца такая сапраўдная гульня двух роўных каманд адносна. Наколькі яны роўныя, мы паглядзім пасля фінальнага свістка. І зноў вельмі моцны удар наносіць Артём Шэўчык, але наколькі ён быў моцны, настолькі ж і недакладны. Міма. Не атрымліваецца Артёма пакуль што патрапіць па варотах. Шмат б'е, але ўсё не туды. Можа, прыстрэльваецца, і ў хуткім часе мы пабачым гол у выкананні Артёма. Паглядзім, так гэта ці не. Пакуль што наперадзе ФК «Землякі» 1-0. Недакладная перадача, але так па думцы добра, але па выкананню недакладна. Перахоп. Артём б'е, зноў вельмі высока, недакладна. Троху Артём, што яго не атрымліваецца і стараецца біць, калі ёсць на гэта падставы і калі няма. І вось добры момант, але выдатна дзейнічае брамнік землякоў. Ратуе сваю каманду ў непростай, складанай сітуацыі. І б'е брамнік. Цікава, што не надта часта Олд Ляпіс гуляе са сваім брамнікам, бо маглі б яны гэта рабіць, таму што Андрэй Кохан, які зараз заняў месца ў брамах Олд Ляпіса, ён з'яўляецца палявым гульцом. І калі б гулялі праз яго, гэта б магло прынесці шмат карысці. 4 гульцы на поле. 4 гульцы на поле, Артём Шэўчык не памяняўся. І зараз землякі праб'юць штрафны удар. Не атрымалася ў іх гэта зрабіць добра. Перахоп, мяч у Ляпіса. Добры момант. Павел Купцоў не здолеў дагнаць гэты мяч, хаця Артём Шэўчык вельмі добры пас для яго зрабіў. І зноў добры трапны удар. Такі нечаканы удар нанеслі землякі, і мог бы быць гол. Спрэчкі з суддзёй. Як такі вельмі неўдалы удар атрымаўся у Пашы Купцова, таксама як і Артём, не атрымліваецца ў яго пакуль што прабіць па варотах. 1-0 на карысць землякоў. Прыгожа паляцеў брамнік землякоў за гэтым мячом. Спрачаецца з суддзёй гульцы землякоў. Не трэба парушаць правілы, тады не трэба будзе спрачацца. Можа, не ўсё так суддзя бачыць, але ўсё ж такі пакуль што чэмпіёны наперадзе 1-0. Артём вырашыў прабіць з гэтага штрафнога удара, хаця зрабіць гэта было дастаткова складана, і ў выніку не было ніякай небяспекі. Паша перахват. Добры быў момант, Олд Ляпіс ім не скарыстаўся. Не ведае, каму ўвесці ў гульню брамнік землякоў. І зноў перахват ад Ляпіса.
Помылка от Паши Купцова и ледь не вышли два гульца земляков у наступления, у контрнаступления. Широко гуляе Олд Ляпіс. Прыемна за гэтым назіраць. І нешта так падселі крыху землякі. Чакаем ад іх актыўных дзеянняў на полі. Як шалёна выскачыў брамнік Олд Ляпіс і выбіў гэты мяч куды далей. Быў бы мяч на карысць. Застаўся бы мяч у землякоў, але трапіў ён нападаючага гэтай каманды, які выконваў у тым моманце функцыю нападаючага. На карысць землякоў, кажа суддзя. Нагадаем, што тэмай сённяшняга дня з'яўляецца дыялог альбо размова. І як гэта важна ў нашым жыцці, каб у нас былі добрыя размовы, каб мы разумелі адзін аднаго, каб мы чулі адзін аднаго, каб нам было цікава размаўляць, каб гэта былі не проста словы, каб сказаць, каб неяк падтрымаць беседу, як кажацца ў народзе. Важно уметь размаўляць, уметь зносіцца са сваімі сябрамі, са сваімі роднымі, каб разумець, што яны кажуць, чуць іх. І таксама, каб цябе разумелі, вельмі важна быць пачутым. Таксама гэта важна і на футбольнай пляцоўцы. Узаемапаразуменне паміж гульцамі, дакладныя пасы, дакладнае адкрыванне, забеганні, добрыя перадачы, падчас зробленыя. Гэта вельмі важна таксама і ў футболе. Пераклікаюцца тэмы нашай гульні. Зараз вельмі высокае напружанне вітае над пляцоўкай. Гучна крычаць гульцы. І добры момант! Артём Шэўчык прабіваў галавой. Не атрымалася. Вельмі завёўся Артём. Паглядзіце. Трэба суддзі крыху супакоіць тое, што адбываецца на поле. Гульцы ідуць ужо ў такую вельмі контактную, крычаць. Зразумела, гэта эмоцыі. Все жадаюць перамагчы, гэта прынцыпіяльная гульня. Вось две каманды прэтэндэнты на высокія месцы у гэтым годзе на турніры. Зараз Олд Ляпіс збавіў абароты крыху. Глядзім змену Олд Ляпіса. Артём Шэўчык прысеў на лаўку. Таксама сёння яшчэ будуць гуляць Радыё Марыя і Волат. Гэта апошняя гульня ў гэты вечар. А у нашай гульні на дадзеную хвіліну лік 1-0 на карысць чэмпіёнаў КДБ-6 ФК «Землякі». Толькі адзін мяч забіты, і гэта чарговы раз падкрэслівае высокі клас, высокі ўзровень каманд, якія сустрэліся сёння. Цяжка і адной, і другой камандзе развіваць свае атакі, бо супернікі вельмі добра дзейнічае ў абароне. І вось, вы бачыце, выдатны сейф, чарговы выдатны сейф ад брамніка землякоў. І вось, паглядзіце, які момант! Амаль землякі забілі яшчэ адзін гол, і зноўку гэты гол быў такі
нелагічны, так скажем, які не вытекал бы з ходу гульні, не просто з добрай атакі, а з нейкай памылкі такой недарэчнай. Але на гэты раз не атрымалася ў іх забіць. Небяспечна зараз было для каманды ФК Ляпіс. 1-0 землякі наперадзе. Але як скончыцца гэта гульня, невядома. У дадзеныя хвіліны землякі дзейнічаюць больш остра, больш упэўнена. Бачна, яны была, можа, нейкая разгубленасць у пачатку сустрэчы. Зноў вы бачылі, ледзьве землякі напрамую з кутавога не забілі гол. І першы тайм скончыўся. Гэта быў вельмі цікавы першы тайм. Больш моцна распачалі Ляпісы. Але потым землякі забілі гол і ўжо другую палову першага тайма яны дзейнічалі больш упэўнена. Так, вельмі цікава будзе паназіраць за другім таймам. Каманды пашлі адпачываць, адпачнем таксама і мы. Цяжка Ляпісу гуляць без Вішняка, без іх брамніка. Ён ужо не прыходзіць на другую гульню запар. І чаму ён гэта робіць, невядома. Вова, калі ты нас чуеш, я скажу табе, каманда па табе сумуе, прыходзь і дапамажы ёй у наступных гульнях. Зад, здаецца, не рад, таму што ён прайграе 1-0. Спасибо. Судья вообще я не вижу, я вернулся. Ну што ж, пагналі, другі тайм. Шмат пытанняў яшчэ па гэтай гульні. Ці здолее Ляпіс забіць, аднавіць раўнавагу? Ці здолеюць землякі развіць сваю перавагу? Як завяршыцца гэта сустрэча, прадказаць вельмі цяжка. Бо дзве адносна роўныя каманды сёння гуляюць. І паказваюць добры футбол, што адні, што другія. Хіба што у Ляпіса больш памылак у абароне, так скажам. У землякоў таксама былі памылкі, але Ляпісы з гэтым не скарысталіся. Артём Шэўчык упусціў некалькі выдатных момантаў адкрыць лік. Землякі таксама упусцілі свае добрыя моманты, але у адным выпадку нават не з моманту яны забілі гол. З кутавога удара трапілі
у спину брамніку Ляпіса і мяч потрапіў у вароты. Высока прэсінгуюць гульцы Ляпіса. Але з таким высоким прессингом можна пропустить атаку на свої ворота. Мимо. І ось добрий момент. Перашкодили 1-1 гульцы Ляпіса. І зноwu выдатна дзейнічаў брамнік землякоў у гэтым моманце. Упэўнена перахапіў мяч. Але для Ляпіса быў вельмі добры момант, каб адкрыць лік. Алексей Мажейка і Артём Шэўчык не паразумелі 1-1. І Лёша б'е міма. Земляки напереди. Добрая атака могла атрымацца у землякоў. Не хапіла ім. Спокойно дзейнічае каманда чэмпіёнаў. Контролююць мяч, не лезуць наперад. Калі будзе магчымасць, заб'юць, калі не, можна і з лікам 1-0 перамагчы. Гэта таксама перамога. Гэта таксама 3 ачкі. Выдумляць зараз нешта трэба Ляпісу. Як атабраць мяч? Як забіць гол? І вось гол! Гэты момант! Алексей Мажейка застаўся адзін на левым фланзе. І забіў 1-1. 1-1 у гэтай гульні, і зараз стане больш цікава. Ніхто не задаволіцца нічыёй у гэтым матчы, таму абедзве каманды зараз пайдуць наперад. І вось ледзьве адразу з разводу землякі не выйшлі здолку наперад. Не хапіла дакладнасці. І зноў памылка. Ці будзе гол? Не, брамнік землякоў зноў ратуе сваю каманду. І зноўку брамнік землякоў. Што ён творыць у гэтым матчы? Якія сейвы? Вы паглядзіце. І рукамі, і нагамі. Збілі Артёма Шэўчыка, які жадаў выйсці з абароны в атаку. 1-1. Ні крыху не капіла Лёша, каб дастаць гэты мяч галавой. Які гэта гол з пяткай! Гэта было просто цудоўна. 2-1 землякі наперадзе. Але ж якую перадачу зрабіў Дзерман Владзімір. І Бабко Алексей потрапіў у дальні угол брамы. Ой-ой-ой-ой. Кутавы удар. Ледзь не здарыўся аўтагол. Але я ўсё ж такі да дадзенай хвіліны пад уражаннем ад таго гола, які забілі землякі. Як прыгожа гэта было. І перадача, і стрэл таксама вельмі так трапны, дакладны аказаўся. Так, 2-1 землякі наперадзе. Гэта вельмі прыгожая гульня, прыгожы матч. Зараз чакаем. Хацелася б, каб Ляпіс забіў, і зараз была магчымасць, але Улад Літвінчук патарапіўся з гэтым ударам. Так бы зноў была бы нічыя, і зноў бы пашла такая добрая... Хаця яна і так не перастае быць добрым. Гэта гульня. У Ляпіса добры момант. Закапаўся Улад Літвінчук. Мяч выйшаў. Штрафны удар, парушили
правилы земляки на Владиславе Якимчуку. Добрый пас, удар. Нет, заблокировали его. Кутовый удар будет. Так. Влад пробил, але там мяч шел мимо, але задел его улет земляков. Кутовый удар. Олд Ляпис. Аут на корысть Олд Ляписа. Удар недокладный, аут знову на користь Олд Ляписа. Так ой, який момент мог бути. Докладнее ён быў гэты момент, але не завершился голом. Ой, як Савадара гуляют земляки. И это было пригожа. Зараз Павел Купцов затягнул. Навошта? Бей, бей, Паша. Пачаў убирать под себе. Ну все, земляки разошлись, отчули свою гульню. Тяжко будет Ляписом зараз. Тем больше Артем Шевчук нечто присел на лавочку, не хочет выходить. Может, сдали нервы на такой напруженной гульне, не ведаю. На контратаках дзе-небудзь земляки, их это приносит им свои дивиденды. Шмат небяспекі яны ўтвараюць. Ляпіс атакуе, до таких сапраўдных небяспечных моментов справа не доходить. А земляки так скажем, одна атака, але вельмі добрая. И одразу небяспека. Вот зараз потрапіў бы Паша по брамах, мог бы быць гол. Але не, мимо. Вельмі шмат удараў мимо сёння ў выкананні Ляпіса. Гэта добрый удар по брамах Ляпіса. Так, правильно. Куды подали выбивать и все. Не мудрагелись каля своих ворот. И зараз Стасевич Виталь так пайшоў на гэты мяч до апошняга. Мог забить, але не потрапил. Шевчук на поле, поглядим. Подманул замахом. И поглядите, ледь такой недорэчный гол не залетел в ворота земляков. Только Артем вышел на поле и одразу створил небяспеку. Удар по воротах мимо. Вышей прошел мяч. 2-1 на корысть земляков. Аут на корысть земляков. Помылочка. Крыху не докопила докладности к этой передаче. А так бы у Ляписа справы были бы зусім сумными. Пакуль что 2-1, яны могут забить, могут и перамагчы яшчэ ў гэтай гульні. Трэба постараться, бо зрабіць гэта вельмі цяжка, вельмі складана. Поглядите, земляки перемагают с ликом 3-1. Артем Шевчук спрашаецца з суддзёй. Трэба было больше уважливей сачыць за нападаючымі соперника, а не спрашацца зараз. Судья не забивает вам голы. Голы забивает соперник. Ну поглядим. Олд Ляпис, забей хотя бы один, коли ласка. И это помылка, и что? Не. Помыляются так само и земляки с пасом. 3-1. Прыгожие голы, вельмі прыгожие голы забивают земляки. Ну так, как был у Ляписа брамник, была б іншая справа зусім. Але зараз, ну видать, хлопцы расстроились, крыху тяжко им гулять зараз. Проиграюсь 3-1. Артем зараз может договориться до картки за спрэчки с судьей.
Так, може і кривдне пораження для їх, бо гуляли вони достатково добре. І голи такі, особливо перший, такий недорешний залетів у їх браму. Але це футбол, перемагає той, хто більше прикладає намагання для цього. І ви бачили, як земляки бігали, як вони старалися. І вельми добрий бобот у Артема Шевчика. І здовку черговий раз Брамник Земляков рятує свою команду. І зараз вибиває м'яч куди подалі. Вельми добре він згуляв. І Артем Шевчик так само мав добрий момент, щоб забити гол. Не отрималося. Паша Купцова маль перехопив м'яч. Але не туди. 3-1 перемагають земляки. Рука была. Говорите, никто не спрашивается на вот. Добрая комбинация виконання Ляписа, але заблокували цей удар от Паши Купцова. Зайцев Паши Купцова сьогодні не вийшло ні в одного разу трапно стрілити з поворотах, а добрий його удар не отримовується, не попадає Паша сьогодні. І ось зараз зійшов м'яч у створці, ні, про це ми не довідаємося, бо Брамник Земляков відбив цей удар. Удар від Артема Шевчика знову блокується оборонцями. Удар мимо. Мимо. Ляпису терміново треба забивати. Терміново, бо часу зовсім мало. Хоча б нічию зачепити у цій гульні, їм треба терміново забивати. І штанга виратовує земляков. Ну, щиро кажучи, що сьогодні землякам так само і щастить. Перший гол вони забили такі випадкові, зараз штанга врятувала. Але два гола других яны були вельми пригожі, комбінаційні. І зараз, як поспів вилет земляков за цією передачею, мог би ще раз забити. Помилочка. Удар по воротах, блокується оборонцем. Ну, здається, земляки отримали вже перемогу в цій зустрічі. Застається питання тільки в кончатковому ліку у матчі. Не думаю, що Ляпис зможе забити 2 голи. Вельми мало часу залишилося. І вельми добре гуляють земляки, як пропустити більше. Добрий пас. Удар головой по браму. Все, гульня скончена. Віншуємо земляков з цією перемогою 3-1. Яны перемагають моцного соперника. Так, це було пригожа. Дякую, що були з нами. Коментував цю гулю для вас Владислав Зарецький. Віншуємо земляков з цією перемогою, а Ляписам жадаємо не розстраюватися. Це була перша пораза, яку вони отримали на цьому турнірі. Дякую за увагу і до побачення. До нових зустріч. З Богом, сябри!